Магутныя беларуска-кітайскія грузавыя электравозы БКГ-1 і БКГ-2 каля 5 гадоў таму з'явіліся ў краіны ў межах дзяржаўнай праграмы развіцця чыгуначнага транспарта Рэспублікі Беларусь. І ўвесь гэты час яны актыўна выкарыстоўваюцца для перавозкі грузаў народнай гаспадаркі. Электровоз очень современный, значит, последних разработок европейских специалистов совместно с китайскими. Значит, он экономичный в плане том, что у него есть рекуперативный тормоз, и часть электроэнергии при торможении он отдает в сеть. Это и есть его уникальность, плюс тому, что асинхронный привод. Асинхронный привод дает долю экономии в вождении поездов. И по сравнению с электровозами Советского Союза, который у нас еще выпусков в Советском Союзе, который у нас еще до сих пор используется, он в принципе в 1,5 раза везет больше груза. Як сцвярджаюць машыністы і рамонтнікі, у эксплуатацыі такія электравозы даволі простыя, аснашчаныя па паследнім слове тэхнікі і вельмі надзейныя. Сур'ёзных паломак і выхаду са строя за гэты час не здаралася. Але абслугоўванне, невялікія сярэднія рамонты ўжо зараз ажыццяўляюцца ў лакаматыўным дэпо Баранавіча. З гэтай мэтай тут былі пераабсталяваны 5 участкаў, дзе раней праводзіўся рамонт 10 паездоў. В 2018 году в депо будут продолжены работы по среднему ремонту второго объема. Будет выполнен ремонт 9 электровозам данной серии. Локомотивное депо Барановича прорабатывается вопрос закупки нового оборудования, что позволит нам расширить перечень операций, выполняемых при ремонте данных электровозов. К 2021 году мы планируем освоить капитальный ремонт данных электровозов. Зараз у дэпо ажыццяўляецца рамонт кузаўной і экіпажнай частак электравозаў, аўтатармазнога абсталявання, рамонт цягавых электрарухавікоў і колавых пар, а таксама частковы рамонт электроннай апаратуры. У сярэднім на той, каб прывесці да належнага стану адзін такой лакаматыў, трэба з улікам часу на пастаўку запчастак з Еўропы і Кітая ад 1 до 1,5 месяцаў. Пакуль гэта новы вопыт для дэпо, адрамантаваныя толькі 3 электравозы, але ў будучым гэта можа стаць адным з асноўных напрамкаў дзейнасці. Учитывая то, что прошла электрификация на сторону Литвы и от Осипович до Гомеля, электроподвижной состав будет увеличиваться в количестве. Значит, на перспективу Белорусская железная дорога ведет переговоры с компаниями для приобретения инновационного электроподвижного состава для пассажирских перевозок. А также продолжается работа в увеличении парка электровозов для грузовых перевозок. Так что я думаю, что мы без работы не останемся, люди у нас будут задействованы. Усяго на рамонце беларуска-кітайскіх грузавых электравозаў зараз задзейнічана каля 100 чалавек. І ў будучым, паколькі напрамак вельмі перспектыўны, колькасць працоўных месцаў плануецца толькі павялічваць. Алена Ракуць, Кацярына Страха, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».